Страшная авария с белорусами у Грузии, новые падрабязнасці атаки БПЛА на мяжы з Россией и белорусское гарматное мясо на войну. Про гэта не толькі апавядзём у кароткім выданні навінаў чацвярга 13 жніўня на Белсаце. Пачынаем. Выданне «Флагшток» прыводзіць новыя падрабязнасці наконт загарэлага цяжкавіка каля памежнага пераходу ў Красны камень на мяжы Беларусі і Расіі. Месца здарэння, верагодна, адносіцца да трасы М10 на тэрыторыі Добружскага раёну паміж скрыжаваннем з дарогай на Дубецкае і мостам праз раку Хорапуць. Згарэлы прычэп мог трапіць пад уздзеянне агню з боку БПЛА яшчэ на расійскай тэрыторыі раніцай 11 жніўня. У той жа дзень некалькі грузавікоў пацярпелі ад БПЛА недалёка ад памежнага пераходу ў Красны камень. Інфармацыя пра падрыў цяжкавіка з'явілася ў інтэрнэце 11 жніўня. Пры гэтым лукашэнкаўскія ўлады пра здарэнне не паведамлялі. Папярэджанняў пра небяспеку руху праз памежны пераход для великагрузнага і легкавога транспарту таксама не паступала. Пункт пропуску цяпер адкрыты. 4 беларусаў загінулі ў Грузіі непадалёк ад горнага курорту Гамисмта ў выніку дарожна-транспартнага здарэння. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Про Джорджия». Інфармацыю пацвердзіла МЗС Беларусі. Паводле папярэдняй інфармацыі, мікрааўтобус з 19 пасажырамі грамадзянамі нашай краіны спускаўся па горнай дарозе ўніз, калі ў яго адмовілі тармазы. У выніку транспартны сродак перакуліўся і зваліўся ў яр. Акрамя 4 загінулых, усе 15 асобаў пацярпелі, у тым ліку 6 дзяцей. Мясцовы тэлеграм-канал «Батумчык» у сваю чаргу сцвярджае, што мікрааўтобус не прайшоў належнага тэгляду і не мог быў дапушчаны да перавозкі пасажыраў. На месцы здарэння ўсю ноч працавалі ратавальнікі і следчыя крыміналісты. Заведзеная крымінальная справа. Меней за месяц таму, 25 ліпеня, у Батуме адбылося іншае смяротнае ДТЗ з удзелам беларусаў. У выніку сутыкнення мікрааўтобуса з турыстамі і легкавіка загінулі два нашыя суайчыннікі. 42-гадовая Алена Сахацкая і 63-гадовы Ігар, прозвішча якога не называлі. Паводле МУЗ Грузіі, кіроўца мікрааўтобуса, які вёз турыстаў у гатэль, быў п'яны. Расіі бракуе гарматнага мяса, і таму цяпер яны хочуць забраць жыцці беларускіх мужчынаў, каб імі закрыць дзіры на фронте. Гэта кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская пракаментавала з'яўленне ў дзяржаўнай даменнай зоне .бел сайту для вярбоўкі грамадзянаў Беларусі ў расійскае войска. Лукашенко аддаў зямлю, інфраструктуру, а цяпер заплюшчвае вочы на тое, як расійскіх вярбоўнікаў падпускаюць да нашых грамадзянаў. Сайт «Защитник.бел» заўважылі ў беларускім сегменце інтэрнэту некалькі дзён таму. Як высветлілася, за ім стаіць расійскі прадпрымальнік з Іркуцку Даніил Радзівонаў, які называе сябе дырэктарам вайскова-кадравага агенцтва «Брацкі сіндзікат», якому належыць цэлая сетка рэкрутынгавых рэсурсаў, але на тэрыторыі самой краіны-агрэсаркі. Асаблівую увагу звяртае на сябе той факт, што старонка, прысвечаная вярбоўцы беларускіх грамадзянаў, зарэгістраваная ў даменнай зоне .бел. Наданне адрасоў там падкантрольна-аператыўна-аналітычнаму цэнтру пры Лукашэнку. Падаецца на старонцы і нумар тэлефону рэкруцёра ўнутры краіны. Пры тым, што паводле беларускага заканадаўства найміцтва ў краіне забароненае. Крэатыўныя антыкарупцыйныя захады прынялі на Пастаўшчыне. У фае мясцовага райвыканкаму з'явілася адмысловая скрыня для ананімных заяваў і скаргаў. З яе дапамогай мясцовыя ўлады прапануюць грамадзянам паведамляць пра факты карупцыі. Праваабарончая ініцыятыва «Віцебская вясна» звяртае ўвагу, што ўлады дазволілі рабіць такія звароты ананімна. У сваю чаргу, паводле заканадаўства, ананімныя звароты і скаргі, напрыклад, на адсутнасць вулічнага асвятлення, чыноўнікі могуць не разглядаць. Але тут іншая справа. Ініцыятыва з антыкарупцыйнай скрыняй у пастаўскім райвыканкаме анансаваная толькі да 30 кастрычніка. Дапамогу пры даглядзе дзіцяці ва ўзросце да 3 гадоў хочуць прывязаць да фактычных даходаў. Пра такую ініцыятыву расказаў у аўторак міністр працы і сацыяльнай абароны Андрэй Лабовіч. Ці дапаможа гэта выправіць дэмаграфічную сітуацыю ў нашай краіне? Сваім меркаваннем на гэты конт у эфіры студыі «Белсат» падзяліўся бізнэсовец, блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера» на нашым канале Александр Кнырович. Наконт выплат я бы прапанаваў ураду звярнуць увагу на досвед Польшы, дзе да 18 гадоў на кожнага дзіця выплачваецца больш за 500, больш за 600, напэўна, беларускіх рублёў. І не рабіць выгляд, што вы робіце нешта такое фантастычнае.
вы вы робіце вельмі мала. Ці павялічыць гэту нараджальнасць? Не, таму што галоўная прычына, чаму беларускі адмаўляюцца ражаць, гэта вайна, у якой удзельнічае Беларусь. Калі скончыцца вайна, тады мы будзем разважаць наконт нараджальнасці. У гомельскай жаночай папраўчай калоніі нумар 4, дзе утрымлівалі і працягваюць утрымліваць вялікую колькасць пазняволеных жанчын, змяніўся начальнік, паведамляе Майдэйн Тым. Ім стаў 41-гадовы палкоўнік Аляксандр Лаўрыноўскі, які раней працаваў у абласным управленні дэпартаменту выканання пакаранняў і ў гомельскім СІЗА нумар 3. Ранейшы начальнік гомельскай калоніі Станіслав Кавалёў пратрымаўся на пасадзе з 2024 года. Праваабаронцы шмат разоў фіксавалі ягоны непасрэдны ўдзел у правакацыях і ціску супраць жанчын-палітвязняў. У іншай жа установе пенітэнцыярнай сістэме шклоўскай калоніі нумар 17 напярэдадні адбыўся пажар. Прэсавая служба МНС, не канкрэтызуючы месца, паведаміла пра загаранне ў, цытата, будынку бытавога прызначэння па вуліцы Першай Заводскай. Згодна афіцыйнай інфармацыі, пацярпелых не было. Прычынаю задымлення магла стаць няспраўная праводка. У Берасці хлопчык зваліўся ў катлаван. Яго вызвалілі з дапамогай ратавальнікаў. Здарэнне адбылося на вуліцы Маскоўскай. Прыбылыя на месца здарэння ратавальнікі знайшлі непаўналетняга, які быў у катлаване раскопанай цеплатрасы на глыбіні каля 3 метраў. Працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў даставілі яго на паверхню і перадалі брыгадзе хуткай медычнай дапамогі. Дзіцяці шпіталізавалі. Ягоны стан здароўя і ўзрост не ўдакладняюць. Сталі вядомыя месцы і час развітання з Мікалаем Казекам, які пайшоў з жыцця 10 жніўня ва ўзросце 76 гадоў. Аддаць даніну павагі выбітнаму трэнеру фрыстайлу беларусы змогуць у пятніцу 14 жніўня ў Доме смутку на сталічнай вуліцы Куляшова. Цырымонія запланавана з 13 да 15 гадзіны. Менавіта з імём Мікалая Казекі звязаныя найбольш яскравыя поспехі беларускага зімовага спорту. З 1998 да 2022 года выхаванцы Казекі заваявалі 8 алімпійскіх медалёў у лыжнай акрабатыцы, 4 з якіх залатыя. У 2020 годзе заслужаны трэнер Беларусі і поўны кавалер ордэну Айчыны адкрыта выступіў супраць гвалту сілавікоў і падпісаў ліст за новыя сумленныя выбары. За прынцыповую грамадзянскую пазіцыю улады пазбавілі Мікалая Казеку стыпендыі, адхілілі ад працы з камандаю, а пасля увогуле не працягнулі з ім кантракту. У Беларусі ў сераду вечарам можна было назіраць частковае сонечнае зацьменне. З буйных гарадоў найлепш яго было бачна ў Горадні. Там месяц закрыў 76% сонечнага дыска. Відовішную карціну назіралі таксама жыхары Берасця і Менску. У іх большая палова сонца сышла ў цень. А возле жыхароў Гомля зацьменне закранула толькі 14% свяціла. На дадатак жыхары Беларусі маглі назіраць уначы яшчэ адну відовішную астранамічную з'яву – метэорны паток Персеіды. Праўда, для гэтага трэба было выправіцца за межы вялікіх гарадоў і даць вачам пэўны час, каб прызвычаіцца да цемры. Пра развіццё падзеяў павядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсата» 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».